Сёння на Белсаце. О 20-й гадзіне менскага часу падсумуем падзеі тыдня ў нядзельным выданні студыі Белсат. А пазней о 22:15 публіцыстычная праграма «Эбергард і Кацевіч на ўсходзе». Польскі погляд на палітыку ў краінах былога СССР. І о 22:45 шухер-шоу ад Андрэя Павука. Заставайцеся з Белсатам. Снежань 1970-го. Польская камуністычная ўлада гвалтоўна падымае цэны на асноўныя харчовыя прадукты. Апошняя кропля цярпення збяднелага грамадства выліваецца ў масавыя страйкі рабочых. Лозунги нават і такія, як «Дало сацыялізм», «Мы хочам хлеба», «Патрабуем павышэння заробкаў». Вось сволачы, калі мы з гэтым пакончым? На задушэнне пратэстаў кінутыя спецатрады і войска. Забаронена збірацца ў публічных месцах у любы час дня. Унікальныя архіўныя запісы тэлефонных перамоваў галоўных катаў пратэстаў. Алло, алло, у нас 2 дывізіі. Мусім гвалтам задушыць. Праз 5-10 секунд пасля папярэджання, згодна з рашэннем Веслава, страляць па нагах. Падумайце, ці нельга ўзняць гелікоптар са сродкамі і кідаць на натоўп. Дайце ім прыкурыць. 1970. Сёння о 21-й гадзіне. Лукашенко супер. Путин решит. Так. Путин, помоги. И что у тебя теперь? Нема пашпорта. А тут сказала мне у якісті момент. Давай по-расейску. Павінны быць мужчыны і жанчыны. Жанчыны на кухні, мужчыны на працы. Гвалт, заробкі, эканамічныя пытанні. Таму што гэта не цікава. Цікава абмеркаваць, хто павінен аплачваць каву і ці... Хто спіць? Там з гэтымі падмышкамі. Мова на нова. У сераду о 21-й гадзіне менскага часу. Нядзеля 26 кастрычніка і да сустрэчы. Вітаю, шановне гаспадарства. Мелі з гэтага вялізны свой працэнт. Усяго вам добрага, сябры, глядзіце і чытайце Белсат, падпісвайцеся на нашыя каналы, калі гэта для вас бяспечна. Да сустрэчаў у эфіры. Я нахожусь в 16 километрах от линии фронта. Здесь, в Краматорске, война слышна каждую секунду. Обстрелы не прекращаются, солдаты держат оборону, а мирное население пытается сохранить нормальную жизнь среди хаоса. Позакрывали все. В первую очередь аптеки закрыли, магазины закрыли, все закрыли, ни хлеба, ни воды. Я хочу, чтобы вы услышали голоса, чтобы вы увидели лица тех, кто живет так близко к передовой, кто каждый день смотрит в глаза опасности, но продолжает бороться и верить. Я осталась без дома. Ой,
Це отак. Эти истории невозможно рассказать издалека. Их можно показать только здесь, рядом с фронтом. Ну, я просто уже не могу. Правда войны. Говорим о важном каждый день. Очередная атака российских беспилотников на Киев этой ночью. 3 человека погибли, еще 29 пострадали. Мэр города Виталий Кличко сообщает, среди раненых 7 детей. В результате атаки российских беспилотников в одном из